Добрый день, меня зовут Елизавета Самкова, я вучаніца 6 А класа дзяржаўнай установы адукацыі гімназія з беларускай мовай навучання нумар 23 горада Мінска. Віктор Шніп, балада Мірскага замка. У Мірскім замку сёння светла, у Мірскім замку сёння лета, і лёд стралы, як лёд растаў, бо замак сонечна паўстаў на скрыжаванні ўсіх шляхоў, на скрыжаванні ўсіх вятроў у гэтым свеце, дзе ёсць мы і нашы родныя дамы, з якіх глядзім і бачым свет, які любіць нам і ствараць, нібыта замак будаваць сярод шляхоў, сярод вятроў, сярод разбураных муроў, што баранілі нас, каб мы сярод агню, сярод зімы свой мелі шлях, свой мелі сцяг і роду слаўнага працяг на скрыжаванні ўсіх шляхоў, на скрыжаванні ўсіх вятроў, як Мірскі замак не знікаў. І часу лёд, як лёд сцякаў на гэты край жывой вадой, каб мы сустрэліся з табой у Мірскім замку ў гэты час, які стралой ляціць праз нас.